Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я Ірына Гаврукович. У эфіры навіны час мясцовы. Сёння ў выпуску. Хлеб ідзе. У раёне усе гаспадаркі ўключыліся ва ўборачную кампанію. Правы работнікаў пад абаронай. Федэрацыя прафсаюзаў Беларусі запусціла гарачую лінію для аграрыяў. Лета на карысць. У выхаванча-аздараўленчым лагеры Івалга працуюць байцы студэнцкага педагагічнага атрада Мір-3 імя героя Савецкага Саюза Фёдора Маркава. Хлеб ідзе. У раёне усе гаспадаркі ўключыліся ва ўборачную кампанію. Тэму працягне наш карэспандэнт. Пейзаж жніўнага поля ў сонечны дзень заварожвае. Блакіт неба, жоўтая збажына і магутная тэхніка. З кабіны камбайна ніва сапраўды нагадвае мора, па якім бягуць хвалі ад лёгкага ветру. А ў галоўнага агранома і сельчан з гаспадаркі Гарадзілава думкі яшчэ і пра надвор'е. Сонечныя дні – самы спрыяльны час для работы на палях. 2600 гектараў тут адведзена пад зерневыя плошчы і 1400 пад рапс. 9 камбайнавых экіпажаў шчыруюць на уборцы зранку до вечера. Почали за озимого ячменя. Селекция наша по семенам в основном присутствует импортными. Мы даже являемся элитхозом. Мы закупаем высшие репродукции, размножаем, также продаем и для себя оставляем дальнейшее выращивание. Средняя урожайность пока по ячменю у нас идет около 70 центнеров. Даже в связи с неблагоприятными погодными условиями мы планируем набрать урожай не хуже прошлого года, а может даже и получше. Пасля азімага ячменю механізатараў будзе невялікі перапынак, каб азімыя пшаніца і рапс дасягнулі максімальнай спеласці. Пра такую ураджайнасць, як у Гарадзілаве, мараць многія гаспадаркі і раёна, і вобласці. У сярэднім у дзень экіпаж можа намалаціць звыш 100 тонн зерня. Формула поспеху заключаецца ў галоўнага агранома Ігната Ігнатова ў адным сказе. З зямлёй патрэбна ўмець працаваць. Паралельна са жнівом заканчваецца другі укос траў, кукуруза падкормлена, а з палёў убіраецца і звозіцца салома. Пачынаецца падрыхтоўка глебы пад азімы рапс. На будущий год мы планируем увеличивать посевы рапса. На данный момент это очень прибыльная культура. Урожай у нас не ниже 40 центнеров в среднем сухого рапса. Также планируем увеличивать посевы многолетних трав и кукурузы, так как мы планируем на следующий год уже строительство животноводческого комплекса. Соответственно, кормовая база тоже планируется увеличиваться. Удзельнікі ўборачнай кампаніі забяспечаны двухразовым харчаваннем, спецадзеннем, тэхніка праверана і адрамантавана загадзя. За якасную работу бонусы у выглядзе прэміі. А калі ўлічыць, што ў Гарадзілаве і ўборачныя плошчы вялікія і ўраджайнасць высокая, то кампайнеры ўсіх 9 экіпажаў могуць сёлета запісаць на свой лік і па 2, а то і па 3000 намалочанага зерня. Мы придерживаемся того, чтобы свой человек зарабатывал. Урожаи неплохие, зарабатывают они хорошо. Также премируем их денежно, а также каждый год мы семьями лучших отправляем, скажем так, отдыхать за границу Египет, Турция. Это у нас уже, в принципе, каждый год традиция, и не первый год. Мотивируем людей, потому что, скажем так, требуем и желаем максимум отдачи по работе. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. Федэрацыя прафсаюзаў Беларусі запусціла гарачую лінію для аграрыяў. Спецыялісты маніторнага цэнтра аператыўна прымаюць звароты, у тым ліку ананімныя, па пытаннях аховы і умоў працы. Работнікі сельгаспрадпрыемстваў могуць звярнуцца па праблемах забеспячэння спецвопраткай і абуткам, аплаты звышурочных гадзін і начных змен, правільнасці налічэння зарплаты, умоў аховы працы і іншых. Спецыялісты гатовыя выехаць у гаспадарку, каб на месцы разабрацца ў абставінах і абараніць правы работнікаў. Нумар гарачай лініі на вашым экране. Званкі бясплатныя, прымаюцца штодня з 8 до 20:00. Лета на карысць. Для многіх студэнтаў летнія месяцы гэта магчымасць адпачыць перад новым навучальным семестрам. А для байцоў студэнцкіх атрадаў гэта магчымасць набрацца вопыту, зарабіць і знайсці сяброў.
У выхаваўча-аздараўленчым лагеры «Івалга» працуюць байцы студэнцкага педагагічнага атрада «Мір-3» імя Героя Савецкага Саюза Фёдора Маркова. Для гэтых юнакоў і дзяўчат лета праходзіць не на пляжы або канапе, а ў рэжыме нон-стоп. Работа з дзецьмі, рэпетыцыі, а галоўнае – адказнасць за дзесяткі дзіцячых усмешак. Мы поднимаем детей, потом традиционно мы убираемся в комнатах, то есть детям помогаем, показываем, как правильно это делать, чтобы они уже приучались к самостоятельности. Далее мы идем на завтрак, репетиции, то есть потом обед, тихий час, ну и потом у нас уже вечерние мероприятия, на которых дети полностью уже показывают свой отряд. В этом году у нас была практика, и очень помогло то, что я работала в прошлом году в Иволге, то есть опыт бесценный. Работа ў студатрадзе – гэта добры прафесійны старт, расказваюць байцы. Педагагічная практыка, арганізацыя мерапрыемстваў, уменне знаходзіць падыход да кожнага дзіцяці – гэта бясцэнны вопыт, які дапаможа ў іх будучай працы. Многія ўжо не першы раз прыязджаюць у Івалгу. Студатрад «Мір-3» другі год запар узначальвае студэнт педагагічнага універсітэта імя Максима Танка Артём Войцяхович. На этой смене у нас собрались те, кто уже не первый год работает в Иволге. И это действительно сплочает коллектив, мы уже друг друга знаем. Вообще название «Мир» — это уже стал такой некий бренд нашего районного комитета. Традиционно уже те студенческие отряды у нас называются «Мир» и носят имя Героя Советского Союза Фёдора Григорьевича Маркова. Мы обмениваемся опытом. Молодые педагоги, уже работающие, дают нам какие-то свои знания. Мы на практике реализовываем знания по психологии, по педагогике. Ну, стоит отметить, что кроме студенческого отряда здесь работают и опытные воспитатели, которые также делятся своим опытом. Тут кожны атрымлівае магчымасць прымерыць на сябе ролю настаўніка, псіхолага, арганізатара. Але студэнцкі атрад – гэта не толькі пра работу. Гэта яшчэ і асаблівая атмасфера, бо многія знаходзяць тут сяброў, з якімі ідуць па жыцці доўгія гады. Лета, праведзенае тут, ніколі не бывае сумным. Я первый раз в Иволге, учусь я в Белорусском государственном университете культуры и искусств. Вот, в Иволге мне очень нравится. В прошлом году работала в лагере «Горизонт». Вот, тоже огромный опыт, большие масштабы, но лагерь есть лагерь. Это место детей, где мы должны полностью уделять им время, находиться с ними 24/7 и просто быть для них вторыми родителями на время смены. Легко найти общий язык с детьми? Разные дети бывают, но да. Я тот человек, который стараюсь всегда найти к любому ребенку подход. Неважно, взрослый это человек или маленький, все равно каждому ребенку ищу подход и успешно. Хутка ў школу. Летнія канікулы ўжо перасягнулі свой экватар, і многія бацькі распачынаюць актыўную падрыхтоўку збору дзяцей да новага навучальнага года. Раённыя спецыялізаваныя кірмашы стартавалі на Міншчыне ў минулыя выхадныя і будуць працягвацца да 5 верасня. У арганізацыях гандлю, бытавога абслугоўвання насельніцтва ствараюцца аддзелы па продажу тавараў да школы, а рэгіянальны школьны кірмаш адбудзецца ў Маладзечне 22 жніўня. Шумна і весела ў гэтыя выхадныя было ў аграгарадку Лебедзева. 19 ліпеня мясцовыя жыхары і госці сабраліся на святочныя мерапрыемствы, каб адзначыць дзень аграгарадка. На цэнтральнай плошчы размясціліся гандлёвыя рады, свае вырабы прадставілі народныя майстры. Сем'і з дзецьмі актыўна ўдзельнічалі ў гульнях, конкурсах і розных забаўляльных праграмах. Асаблівым гэты дзень выдаўся для каталіцкіх вернікаў. У нядзелю ў Лебедзеве адзначылі 550-годдзе мясцовай парафіі Найсвяцейшага сэрца Езуса. У святой імшы прыняў удзел біскуп Юрый Касабуцкі. Дарэчы, Лебедзева – адзін з самых старажытных населеных пунктаў на тэрыторыі Маладзечынскага раёна. За шматвяковую гісторыю нямала выпрабаванняў выпала на долю населенага пункта. Цяпер гэта утульны аграгарадок, дзе ёсць усе умовы для камфортнага жыцця. Працягвалася свята вялікім канцэртам. Лепшыя галасы і калектывы Маладзечынскага раёна дарылі свае майстэрства ўсім, хто ў гэты дзень сабраўся на цэнтральнай плошчы Лебедзева. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, Трэц, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.